Владимир Караткевич, «Люди земли белорусской». Ці задумываліся вы самі пра беларусаў не як па сваіх бацькоў, братоў і сёстраў, сяброў або аднавяскоўцаў, а як увогуле пра людзей з асобным характарам, як пра народ з аднолькавай мовай, мінулым, сучасным і будучым. Ці задумаліся, які ён беларус? Што гэта за чалавек беларус? Што гэта за народ? Уласна кажучы, адказаць на гэта пытанне дужа цяжка. Гэта задача амаль невырашальная. І паўсюль сярод беларусаў ёсць мяшчане і падзвіжнікі, лайдакі і працаўнікі, малюскі і героі, дурні і мудрацы. І кожны з іх паступае адпаведна свайму характару. Мудры паступае мудра і па-свойму, а дурні як паўсюль. Рысы аблічча мяккія. Склад на першы позірк здаецца крыху далікатны, але гэта далікатнасць падманвае. Праявы знешняй сілы, якая уразіць на хвіліну, ды звяне. Замяняе тут вынослівасць, жылаватасць, цягавітасць. Там, дзе другі апусціць руку, беларус будзе цягнуць.